Вітанне ўсім, з вамі Ілля, і гэта чарговы выпуск Чарта 2. І як заўжды я спрабую аналізаваць рынкі, што адбываецца, шукаць торговыя магчымасці на наступны тыдзень. І караценька з падзей, якія закранулі маю увагу на мінулым тыдні. 12 жніўня выйшла інфляцыя, спараздача інфляцыі ў ЗША, і яна паскорылася на 0,1%. Так што і гэта яшчэ без усплеску цен на нафту, так што магчыма в наступным месяцы будзе крыху больш, але прыблізна каля 3,5-3,4 па апошнім дадзеным будзе інфляцыя год году. Таксама 14 жніўня, як заўжды, ўсё адбываецца ў Армузскім праліве. Зараз опять амаль што ніводнае судно не можа рухацца праз яго, таму нафта зноў падаражала, і все як і было. І яшчэ караценька, што мяне зацікавіла, гэта то, што на мінулым тыдні ці на апошніх 2 тыднях у новостной ленце появляются навіны, што Джеф Дын, былы кіраўнік Google AI, паведаміў, што Google меў магчымасць запусціць LM-чат прыблізна за год раней да запуска ChatGPT, але яны сумняваліся і не зрабілі. А таксама Цібо Сацье, які былы інжынер Google DeepMind, таксама гаворыў штосьці падобнае, што Google баяўся канібалізма пошука і рэкламнага бізнеса, пагэтаму яны не выпусцілі гэты чат. Што цікава, на мой погляд, так то, што гэта для мяне кодак, калі хтосьці памятае, прыблізна такая же гісторыя, што яны зрабілі першы цифравы фотоапарат, але калі інжынер паказаў яго, кіраўніцтва казала, навошта нам гэты цифравы фотоапарат, тады ніхто не будзе купляць фотоплёнку. І што адбылася праз 20 год, не ведаю, колькі працягнуў кодак пасля гэтага. Кодак стаў банкротам і менавіта ўжо не існуе. Вось што, калі ты маеш інавацыю, трэба яе першым ужываць, таму што хтосьці прыйдзе да яе праз год ці раней, і ўжо ты будзеш даганяць, і твой бізнес, які прыносіў прыбыткі, прыйдзецца змяняць такім ці іншым чынам. Але гэта ўсё мінулае, і зараз, як заўжды, караценька да лаяўта, 2 графіка, 2 таймфреймы. Справа стратэгічны тыднёвы, злева тактычны дзённы. Асноўнае акенца 2 злізгальныя сярэднія, сінія і чырвоныя. Сінія павольныя, хуткая чырвоная. Па зоны каштоўнасці я маю на ўвазе зону заключную паміж гэтымі 2 злізгальнымі сярэднімі. У ёй я лічу, што актыў знаходзіцца прыблізна у сваёй, як гэта сказаць, чэснай зоне, дзе цена справядліва ацэнена. На адлегласці ад павольна злізгальнай сярэдняй пабудованы канал на адлегласці 3 ATR, чорная лінія. Таксама я маю 3 колеры свечак, гэта імпульсная сістэма доктора Элдера. Зялёны забараняе прадаваць, сіні нічога не забараняе, красны забараняе купляць. І дадаткова акенца гэта комбо MACD. Чорная лінія гэта MACD, аранжевая лінія гэта сігнальная лінія MACD, і слупкі. Зялёны это індыкатар SMA, столбікі гістаграма расце, чырвоныя падаюць. На гэтым усё проста. Гэтыя сінія кропкі гэта проста для мяне, што калі была свечка больш, чым, я не памятаю дакладна, колькі я выставіў, 2,5 ATR, гэта адзначае, што індыкатар можа крыху горш працаваць, таму што велізарны выбух. І можна пачынаць. Еўра-долар, як заўжды, што можна казаць, што быў добры
тренд, потым ён крыху згубіўся, была карэкцыя па MACD. Зараз можна заўважыць, што апошнія тыдні яна выглядае як скончылася, сігнальныя лініі і лінія MACD сустрэліся, і зараз я б чакаў, што аднавіцца узыходны тренд. І таксама, што датычыцца цаны, то крыху дорага ўжо на тыднёвым, крыху дорага на дзённым, таму пакуль што нічога не робім. S&P 500 таксама ўзыходны велізарны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым. Можна заўважыць, што ў чацвер менавіта быў перабіты гістарычны максімум. Гэта значыць, што ўсе на пазітыве, што шаі зробіць такія змены, што ўсе будуць купацца ў деньгах, але не ведаю, не ўсе, магчыма. І што бачна, што ніякага паттерна на разварот пакуль што няма. Купляць пакуль што дорага, проста трымаем, калі хто трымаем. NASDAQ выглядае прыблізна таксама, але ён не аднавіў гэты гістарычны максімум, адрозненне ад S&P. Таксама узыходны тренд, дорага на абодвух, проста далей. DAX таксама аднавіў на гэтым тыдні свае гістарычныя максімумы. Узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах. Ніякіх прыгожых паттернаў пакуль што не бачна. Гонконг пакуль што намінальны сыходны тренд яшчэ, таму што згальныя сярэднія яшчэ не перасекліся, але апошнія 4 свечкі закрыліся ўжо вышэй зоны каштоўнасці, і апошні час выглядае як нейкі флэт. І зараз на дзённым нейкая карэкцыя выглядае, сігнальныя лініі MACD перасекліся, і чырвоны колерам. Можна паспрабаваць зайсці недзе па адметкі 24200 паспрабаваць, можа яно дайдзе да сюда. Можна пазначыць Гонконг на наступны тыдзень, таму што выглядае, як ён вяртаецца да ўзыходнага трэнда пасля гэтай карэкцыі, і зараз можа быць добрая адметка, каб купляць. Далей Nikkei, Японія, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым. Пакуль што таксама нічога нельга казаць. Ідзем далей. Біткоін. Сыходны тренд, былі нейкія магчымыя тэхнічныя дыверэнцыі, але я не веру, што яно адбудзецца, і зараз сыходны тренд усё яшчэ адбываецца. Танна на тыднёвым, танна на дзённым, але гэта не значыць, што трэба купляць. Эфірыум таксама сыходны тренд, у зоне каштоўнасці на тыднёвым, на дзённым. Таксама не выглядае такая добры паттерн, каб купляць, на мой погляд. Хаця тэхнічна ён ёсць, што на біткоіне, што на эфірыуме, але мне не спадабаецца. Золата. Намінальны сыходны тренд, адскок апошні свечка зялёная, крыху вышэй зоны каштоўнасці, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым. Пакуль што нічога не робім, ідзем далей. Срэбра, таксама сыходны тренд, чымсьці падобна да золата сітуацыя, пакуль што таксама крыху дорага на дзённым, штосьці незразумела на тыднёвым, яшчэ сігнальныя лініі MACD не перасякліся, паттерна прыгожага пакуль што не бачна, там проста лепш ісці далей. Медзь, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, таксама проста далей. Паладзіум я чакаю, каб знайсці точку ўвахода. Зараз сыходны тренд намінальна, можа ён і працягнецца. На гэтым тыдні толькі перасякаюцца сігнальныя лініі MACD, і карэкцыя на дзённым таймфрейму таксама трэба пачакаць, можа штосьці будзе напрыканцы тыдня. Газ, сыходны тренд, танна, чырвоны колер, нічога не робім.
Нафта на гэтым тыдні расце, як можна заўважыць крыху. Усё з-за гэтага праліва, таму што, як мы ведаем, каля 1/5 усіх сусветных паставак нафты і СПГ праходзіць праз Армузскі праліў. Таму зараз так. Вельмі спекулятыўная тэма, таму я не купляю. Тэхнічна можна штосьці аналізаваць, але быў добры сігнал ці падказка, што больш 114 яно не пойдзе. Можна было спрабаваць адскок лавіць на 40%, а зараз выглядае так, што недзе ў гэтым канале 70-90 яно ці крыху 95, 80-95 яно будзе лібацца нейкі час. Таму дорага на абодвух проста далей. Рабуста, кава. Сыходны тренд, танна на тыднёвым, танна на дзённым, але чырвоны колер пакуль што проста далей. Кава арабіка узыходны тренд і крыху дорага на тыднёвым, танна на дзённым, але не выглядае так, што гэта трэба купляць, там таксама проста далей. Какава. Узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым. Выглядае так, што можна ўжо купляць, але крыху дорага там далей. Apple. Узыходны тренд, окей на тыднёвым, танна на дзённым. Для тых, хто любіць Apple, можна купляць. Я карыстаюся Apple, але не люблю. І зараз чырвоны колер купляць нельга, але карэкцыя, я б чакаў нейкую карэкцыю крыху ніжэй, прыблізна да 260, там таксама пакуль што далей. Amazon. Узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым таксама. Цяжка што-ліба зрабіць. Google. Пасля гэтай дывергенцыі на тыднёвым графіку ён спрабую закрепіцца ніжэй гэта адметкі 350 і апошнія навіны, што ўсе чытаюць, што Google меў магчымасць, але не зрабіў, выказвае шмат пытанняў стратэгічна, ці тот гэта Google, які быў, напрыклад, 10 гадоў таму. І зараз можна заўважыць, што пасля добрай справаздачы Google крыху пад націскам знаходзіцца і не расце. Чырвоны колер нічога не робіць, проста ідзем далей. Microsoft. Пасля справаздачы вельмі дорага на абодвух таймфреймах. Узыходны тренд проста далей. Tesla. Сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей на дзённым. Не ведаю, дрэнная справаздача ці рознабаковая. Таксама, што датычыцца электракараў, то кітайскія, магчыма, лепей. Я дакладна не ведаю, але калі параўнаць цэну, кошт ці час да поўнай зарадкі, ці яшчэ штосьці, выглядае як Tesla не выглядае поўным фаварытам, таму паглядзім, як гэта будзе далей, але зараз тэхнічна танна на тыднёвым, окей на дзённым. Я не фан Tesla, таму проста далей. Мета. Сыходны тренд, окей на абодвух таймфреймах. Не можа яна пакуль што вярнуцца да ўзыходнага тренда. Нейкія справы ў судзе з метай, ці яшчэ штосьці не дае расці пакуль што. Але буйны манапаліст, менавіта трэба разглядаць яго на даных. Што дрэнна для меты, што яны не маюць. Яны выпусцілі апошні час нейкую мадэль, я не памятаю, як яна называецца, але усіх на слуху апошні час гэта Kimi, Qwen, Anthropic з іх мадэлямі і ChatGPT, астальных гульцоў на DeepSeek. Ніхто пра мету не чуе, таму цяжка што-ліба казаць пра мету. Ідзем далей. IBM. Я купіў на гэтым тыдні, як заўжды, спазніўся, але купіў. Ждаў купіць IBM, не ведаю чаму, мне спадабаецца
IBM. У тым плане, што яны робяць Red Hat, гэта Enterprise Linux, і навогуле апошні час Linux усё лепш і лепш. У тым плане, што ён бескаштоўны, што добра для усіх, і дзякуючы чату GPT ці другім LLM-кам усё, што было цяжка ў Linux пісаць нейкія каманды, зараз шмат прасцей. Таму не трэба быць сісадмінам, каб зараз усталяваць сабе Linux і карыстацца ім як Windows. Ёсць нейкія агранічэнні, як заўжды, што на Linux нейкія гульні могуць не ісці, ці прылады як AutoCAD ці штосьці яшчэ, але пад Linux ёсць абалочка, якая дазваляе запускаць усё, што датычыцца Windows, таму я за Linux таплю, як гаворыцца. Зараз IBM танна на тыднёвым, окей на дзённым, таму таксама добрая пакупка. Я ўжо крыху паспяшаўся, купіў на гэтым тыдні, але зараз таксама добрая магчымасць. Ідзем далей. Autodesk намінальны сыходны тренд, але апошнія свечкі закрыліся вышэй. Ужо дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, там проста далей. Coca-Cola узыходны тренд, дорага таксама на абодвух, ніякага разварота не бачна. Procter Gamble сыходны тренд, танна на абодвух, але чырвоны колер проста далей. First Solar нейкі флэт, танна на абодвух, але без паттерна купляць пакуль што непонятна. Не зразумела, што адбываецца. JP Morgan Chase узыходны тренд, дорага на абодвух, таксама пакуль што далей. Pfizer таксама штосьці адбываецца, добрая справаздача, узыходны тренд, дорага, таму далей. Cisco была справаздача добрая, але штосьці падае. На добрай справаздачы, на мой погляд, MACD вельмі высока, сігнальная лінія перасеклася, я б чакаў нейкую карэкцыю. Таму па Cisco чырвоны колер таксама нічога не робім. А TNT сыходны тренд, але лінія сігнальнай MACD ўжо перасекліся, зараз ужо дорага зялёны колер на абодвух таймфреймах. Проста далей. Altria сыходны тренд пачынаецца, апошнія 3 свечкі закрылись ніжэй зоны каштоўнасці, MACD высока і не вельмі добрая справаздача, таму чакаем карэкцыю, каб купляць крыху ніжэй. Зараз пакуль што нічога не робім. Netflix па Netflix выглядае таксама, як закрылася дывергенцыя на гэтым тыдні, і можна чакаць адскока. Зараз окей на тыднёвым, крыху дорага на дзённым, таму не папалі, пакуль што ідзем далей. Walt Disney таксама выглядае як злом тренду, магчымая дывергенцыя на... Не, крыху не дацягнула, таму окей. Немагчымая дывергенцыя, пакуль што проста дорага на абодвух таймфреймах. Ідзем далей. Nestlé нейкі флэт, окей на абодвух таймфреймах, але нічога цікавага не бачна. Airbus узыходны тренд, дорага на абодвух, добрая справаздача была. Можна ісці проста далей. Hensoldt узыходны тренд, дорага на абодвух, таксама пакуль што нічога дадаць не магу. SAP таксама узыходны тренд, дорага на абодвух, таксама пакуль што нічога. Это ўсё абарончы сектар. ThyssenKrupp таксама дорага, узыходны тренд. Kratos Defense таксама дорага, але тренд яшчэ не усталяваўся, проста далей. Siemens узыходны тренд, дорага на тыднём, дорага на дзённым, ідзем далей. Siemens Energy выглядае як сканчваецца гэтая карэкцыя, але можна спадзявацца, што яшчэ будзе нейкі нарок крыху ніжэй. Добрая магчымасць была недзе па 153 спрабаваць лавіць.
але зараз крыху даражэй. SML, узыходны тренд, дорага, MACD высока. Я б чакаў бы карэкцыю, можна яе не дачакацца, але трэба шукаць другія тады магчымасці. SAP. Яшчэ не ўзыходны тренд, але апошнія 3 свечкі добра закрыліся вышэй. Ужо дорага на абодвух таймфреймах, таксама пакуль што нічога. Infineon Technology. Пачынаецца карэкцыя па MACD. Кей на тыднёвым, кей на дзённым, але чырвоны колер. Адзін сыходны тренд, апошні выбух на добрай справаздачы, і зараз пакуль што дорага нічога не робім. STM Microelectronics таксама бачна карэкцыя пачынаецца па MACD. Танна на абодвух таймфреймах, але чырвоны колер. Ідзем далей. B Semiconductors. Узыходны тренд. Была нейкая карэкцыя, выглядае так, што яна, магчыма, ўжо скончылася. Але я б чакаў, што яна павінна дайсці да нуля. Нельга казаць павінна, але калі аглядаць папярэднія разы, часцей яно даходзіла. Таму чакаем. Зараз окей на тыднём, дорага на дзённым. Amadeus самы сыходны тренд, але выглядае як разварот. Дорага ўжо на тыднёвым, дорага на дзённым. Quanti Group быў нейкі доўгі час флэт, і зараз ужо выразны узыходны тренд, дорага на абодвух проста далей. Prosus сыходны тренд, танны чырвоны колер проста далей. Hermes сыходны тренд, танны чырвоны колер, таксама пакуль што не бачна ніякага развароту, проста далей. Heineken узыходны тренд, але выглядае як карэкцыя нейкая. Кей на тыднёвым, танна на дзённым, пакуль што проста далей. British American Tobacco узыходны тренд, але ён штосьці зламіўся, і зараз танна на абодвух, чырвоны колер. Пакуль што нічога таксама не робім. Zalando таксама быў нейкі добры час, яно расло. Дайшло амаль што да трэтэр на тыднёвым графіку і упала ўніз. Увесь гэты час дрэннай справаздачы, зараз танна на абодвух, але чырвоны колер. Нічога не робім. CD Projekt. Нейкі флэт, дорага на абодвух, таксама ніякага прыгожага паттерна не бачна. CMC узыходны тренд, дорага на абодвух, таксама проста далей. Nintendo сыходны тренд, але добрая справаздача, і зараз апошнія 2 свечкі закрыліся вышэй. На дзённым вышэй, чым трэцяя зона. Я трымаю гэту пазіцыю стоп-лоса, як заўжды, я не паспяваю закрываць. Было б лепей закрыць, лепей перазайсці недзе здесь па 7000, і гэта было бы заўжды лепей. Заўжды лепей закрываць стоп-лосы. Для гэтага павінна быць нейкая аўтаматызацыя. Ці добры брокер, каб можна было выставляць проста стоп-лосы. Так. Зараз ужо дорага, нічога не робім. Sony таксама вяртаецца к узыходнаму тренду, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым. Vodafone узыходны тренд, дорага на абодвух, таксама проста далей. Nokia узыходны тренд, падзенне, карэкцыя, выглядае як адскок, і можа яно будзе працягвацца. Зараз окей на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Можна пазначыць. Ericsson таксама штосьці падобнае, але здесь сыходны тренд і адскок не велізарны, а таксама MACD ўжо ніжэй нуля. На мой погляд, Ericsson выглядае прыгажэй, чым Nokia ў гэтым плане, таму што танна на тыднёвым. Да, тут можа быць яшчэ па інерцыі крыху нейкі час движення недзе ў гэтым бакавіку. Там можна таксама яшчэ пачакаць. Далей BMW сыходны тренд, танна на абодвух, але на дзённым окей, але гэта не повод я купляць, таму проста далей. Volkswagen таксама танна на тыднёвым, таксама танна на дзённым.
Але таксама не бачна паттерна, каб купляць. Фоне АІ сыходны тренд, окей, на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Я не чытаў навіны, што там адбываецца, таму таксама не магу нічога казаць. Байер АГ узыходны тренд, дорага на днём, окей, на дзённым. Пакуль што проста далей. Бас узыходны тренд, дорага на днём, дорага на дзённым. Таксама пакуль што нічога. ПНБ Paribas узыходны тренд вельмі дорага на тыднём, проста далей. Social General таксама узыходны тренд вельмі дорага на тыднёвым, і пакуль што не бачна дывергенцыі таксама ніякай ні на тыднёвым, ні на дзённым. Louis Vuitton сыходны тренд, танна на абодвух, чырвоны колер проста далей. Pernod Ricard таксама не бачна пакуль што ніякага паттерна. Ён быў крыху раней, ці мог быць, быў пазначаны, але самой справе не адбыўся. І зараз крыху дорага на абодвух, там проста далей. Рашеба Boys сыходны тренд, танна на абодвух, але гэта не повод, каб купляць, і гэтая дывергенцыя не атрымалася, яна не закрылася вышэй гэтай узроўню 22,90. Sanofi сыходны тренд таксама я атрымаў гэтую пазіцыю. Ну, што казаць, танна, чырвоны колер, нічога не робім, проста далей. Валя узыходны тренд, дорага на тыднём, окей, на дзённым, таксама пакуль што нічога не цікавага. Capgemini сыходны тренд, адскок, пачынаецца узыходны тренд, ужо крыху дорага на абодвух, таму пакуль што далей. Thales таксама ўжо дорага на абодвух таймфреймах, пачынаецца узыходны тренд. Банка Santander узыходны тренд, дорага на абодвух, таксама пакуль што проста далей нічога не бачна. Да, не бачна. Novartis узыходны тренд, танна ці добра на тыднёвым, танна на дзённым. Тут выглядае як сапраўдная дывергенцыя, на мой погляд, таму што быў гэты перахай на гэтай свечцы, і здесь выглядае добра. Пасля закрыцця гэтай свечцы можна было прадаваць па 126. Выглядае як окей. Але зараз уже крыху танна на дзённым, таму выглядае як спазніліся, а таксама на дзённым выглядае як дывергенцыя таксама. Таму яно так добра і падае менавіта. Да, дзве дывергенцыі на абодвух таймфреймах. Магчыма, гэта будзе доўгае падзенне. Не ведаю. Майго брокера я, магчыма, не магу адкрыць кароткую пазіцыю, даже калі будзе адскок, напрыклад, 25-20. Окей, ідзем далей, просто пазначылі, што пакуль што не купляем ABB, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, але выглядае як карэкцыя па MACD, я б крыху чакаў. Свенска Handelsbank узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на тыднёвым, на дзённым і тыднёвым. Game Workshop пачынаецца таксама нейкая карэкцыя па MACD. Танна, чырвоны колер, там проста далей. Банка DS Vadel, узыходны тренд, дорага на абодвух, таму проста далей. Світбанк, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на окей, на дзённым. Таксама далей дывергенцыя пакуль што не бачна, таму што яна не закрылася ніжэй гэтага ўзроўня. Biomericus сыходны тренд, окей, на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Штосьці адбываецца, але не повод, каб штосьці купляць. Compass Group пачынаецца узыходны тренд, окей, на тыднёвым, танна на дзённым, але чырвоны колер, там проста далей. Lloyd Banking Group узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей, на дзённым.
Sage Group, узыходны тренд, дорага на абодвух таксама, пакуль што нічога не зробіш. DSV, сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей на дзённым, проста падзенне, і пакуль што таксама нічога не бачу, на мой погляд. HSBC Holding, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, але MACD так высока, я бы баяўся купляць. Таму проста далей. Атран Холдинг, сыходны тренд, танна на тыднёвым, танна на дзённым. Цікава, што здесь вельмі танна, здесь ёсць нейкі гэты ўзровень, ад якога ўсё выглядае, што першы раз ён быў крыху прабіты, потым ён таксама адскочвае і на дзённым, і ўжо перасеклася лінія MACD, але вельмі дрэнная справаздача была. І гэты ўзровень быў таксама яшчэ раней. Гэты ўзровень вельмі добры атрымае. Магчыма, цікавая акцыя, трэба пазначыць для назірання, яна зараз танная. Да, гэта не значыць, што яна развернецца ніяк, паттерн не бачны, але проста на гэтым узроўні выглядае, што штосьці адбываецца. Здесь ёсць прыгожы пін-бар на самой справе, ці додж у абодзве стороны, таму ідзём далей. Boston Scientific, сыходны тренд, пачынаецца таксама нейкі крыху адскок, дорага ўжо на абодвух, таму не на абодвух, на дзённым, на тыднёвым окей выглядае. Я б чакаў нейкую карэкцыю, тэст яшчэ раз гэтага ўзроўня, і потым ужо глядзець, ці уваходзіць, ці не. Adobe, сыходны тренд, але апошнія некалькі свечак закрыліся вышэй. Тут патэнцыяльная дывергенцыя, якая адбылася ўжо крыху раней, у мінулым, у ліпені, і зараз дорага на абодвух. Ідзем далей. Duolingo, сыходны тренд, пакуль што таксама нейкі бакавік, што неяк яно выглядае. Але нічога рабіць з гэтым я б хацеў, проста далей. Checkpoint Software, сыходны тренд, окей на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Справаздача была рознабаковая, паттерна пакуль што ніякага прыгожага не бачна, таксама проста далей. SME Group, сыходны тренд пакуль што, але апошнія 2-3 свечкі закрыліся вышэй зоны каштоўнасці, што добра. Сігнальныя лініі MACD перасякліся, крыху дорага на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Крыху спазніліся, але магла быць добрая магчымасць F5. Пачынаецца карэкцыя па MACD, так выглядае, што сігнальная лінія перасеклася. Тут ёсць нейкая магчымасць на дывергенцыю нейкую, калі даглядаць гэты ўзровень і гэтыя халмы, што штосьці яно не жадае ісці вышэй, таму варта чакаць, што будзе ці карэкцыя ніжэй, ці проста будзе нейкі доўгі флэт некалькі месяцаў на гэтым узроўні. Fox, узыходны тренд пачынаецца, дорага ўжо на абодвух таймфреймах, проста таму далей. Fortinet, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, але я б чакаў карэкцыю па MACD ў нейкі момант, таму проста далей. Infineon, Infosys Limited, сыходны тренд, окей на тыднёвым, окей на дзённым. Тут быў добры паттерн. На мінулым тыдні я не разглядзеў яго пасля месяца канікул, так казаць. І навогуле недзе тут можна было бы купляць. Зараз окей на абодвух таймфреймах, але чырвоны колер, таму можна пазначыць.
Grab Holding сыходны тренд, окей на днём, окей на дзённым, але паттерна таксама пакуль не бачна далей. T-Mobile сыходны тренд, танна на днём, крыху дорага на дзённым. Магла атрымацца дывергенцыя здесь. Магчыма, яна і атрымалася, калі паглядзець на апошняе закрыццё. Прям на гэтым тыдні можна казаць, што яно камбэкнула. І крыху дорага на дзённым, але окей, навогуле. United Airlines, узыходны тренд, дорага на днём, окей на дзённым. Пакуль што нічога цікавага не бачна. Vion, узыходны тренд, дорага на абодвух, проста далей. VF Corporation, сыходны тренд, была дывергенцыя раней, і зараз яно падае, як было адзначана, і пакуль што проста чакаем, нічога не робім. Welltower, узыходны тренд, дорага на днём, окей на дзённым. MACD высока, я пачакаў таксама карэкцыю. Argen X. Тут выглядае таксама як магчымая дывергенцыя на днём графіку. Вельмі добра выглядае, каб не адбыцца, так казаць. Таму чакаем карэкцыю, зараз стан на чырвоны колер проста далей. Billerud, пачынаецца узыходны тренд, дорага на днём, окей на дзённым. Future PLC, сыходны тренд, закрылася ў зоне каштоўнасці на днём, крыху дорага на дзённым, нічога пакуль што не бачна. MIPS, узыходны тренд, дорага на днём, окей на дзённым. Alstom, сыходны тренд, танна на днём, танна на дзённым. Не бачу ніякага паттерна, там проста пакуль што далей. TI Group, пачынаецца узыходны тренд. Крыху дорага на днём, окей на дзённым, але таксама без паттерна нічога я б не жадаў рабіць. RST Group Bank, узыходны тренд, дорага на абодвух, проста пакуль што далей. AP Moller, таксама узыходны тренд, дорага на абодвух, пака проста далей. Zoetis, сыходны тренд, танна на абодвух, але паттерна няма, пакуль што таксама проста далей. Imperial Brands, сыходны тренд, танна, таксама чырвоны колер, проста далей. Unilever PLC, пачынаецца узыходны тренд, крыху дорага на днём, танна на дзённым, але нічога пакуль выразнага не бачна. M2 Aero Engine, узыходны тренд, дорага на абодвух, таксама проста далей. Russia Holding, узыходны тренд, дорага на днём, танна на дзённым. Магчыма, магла б быць дывергенцыя, але яе не бачна. Аэропорт Цюріха, сыходны тренд, танна на днём, танна на дзённым, таксама пакуль што нічога. Alaska Air Group, таксама нейкі флэт, танна, чырвоны колер, але нічога не бачна. Bristol Myers Squibb, узыходны тренд, дорага на днём, окей на дзённым, таксама пака далей. Visa, таксама узыходны тренд, дорага на днём, крыху дорага на дзённым. Не, гэта не выглядае як прыгожая дывергенцыя, штосьці адбываецца, я б казаў бы. Mastercard, узыходны тренд, таксама дорага на абодвух тайфреймах. Нямецкі банк, узыходны тренд, дорага на абодвух тайфреймах, таксама. CH Robinson, сыходны тренд, танна, чырвоны колер, пакуль што нічога не трэба рабіць. Clorox вяртаецца, спрабуе зрабіць узыходны тренд, зараз дорага на абодвух, паттерн тоже прыгожага не бачна. Kinder Morgan, карэкцыя па MACD ўсё яшчэ адбываецца, нейкі флэт на гэтым узроўні, крыху дорага на абодвух. Ідзем далей.
Lumen Technologies, сходны тренд танна на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. United Health, узыходны тренд, окей на тыднёвым, окей на дзённым, але карэкцыя па MACD я б чакаў, што яшчэ пару тыдні будзе штосьці падаць ці ў флэце. ServiceNow пачынаецца узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, паттерна не бачна проста далей. Trip.com, сыходны тренд, танна на тыднёвым, танна на дзённым, пака таксама нічога не бачна. Цева просіўціка, узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, таксама пакуль што. Tapestry, узыходны тренд, падзення на справаздачы, хаця выглядае як добрае. Зараз танна на абодвух, чырвоны колер. Я б чакаў наступных тыдняў, каб глядзець, ці зломіцца гэты тренд ці не, зараз пакуль нічога. Take-Two Interactive, узыходны тренд, дорага на абодвух, таксама пакуль што нічога. Verisk Analytics, сыходны тренд, танна чырвоны колер на тыднёвым, пакуль што нічога не робім. І Verisync, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, паттерна таксама ніякага цікавага не бачна. Далей AppView, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, MACD высока, можна чакаць карэкцыю. Iron Mountain, узыходны тренд, дорага на абодвух, таксама пакуль што нічога. Marathon Petroleum, нафта на гэтым усім расце, дорага пакуль што таксама. Quanta Service, узыходны тренд, таксама дорага на абодвух, таксама карэкцыя пакуль што незразумела. Выглядае як скончылася пасля гэтай доўгай цені. Лепей я б чакаў штосьці зразумелае на індыкатарах. ExxonMobil, узыходны тренд, таксама дорага на абодвух таймфреймах, нічога пакуль што. Orly Automotive, сыходны тренд, але апошнія свечкі закрыліся вышэй нуля, вышэй зоны каштоўнасці. Зараз крыху дорага на тыднёвым, окей на дзённым, можна пасачыць на тыднёвым на наступным тыдні. Walmart, таксама цікава, сыходны тренд, які выглядае як амаль што зламіўся ўжо. Гістаграма зелянее і сігнальная лінія MACD амаль што набліжаліся. Былі таксама спробы здзесь на дывергенцыі нейкія. Чаму я не купляў па 112? У аўторак была такая магчымасць. Яшчэ на гэтым тыдні. Зараз ужо крыху спазніліся, але можна спрабаваць па 113,3. Можна пазначыць, не ведаю, ці знайду час. Cardinal Health, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Выглядае як магчымая дывергенцыя пасля такой свечцы, што цень вельмі высока і нічога не адбылося. Будзем глядзець. Southern Company, пачынаецца сходны тренд ці карэкцыя па MACD, апошнія свечкі ніжэй зоны каштоўнасці, пакуль што нічога. VV Granger, узыходны тренд, я б чакаў карэкцыю, сігнальная лінія перасякаецца з лініяй MACD. Зараз крыху дорага на тыднёвым, окей на дзённым. Unum Group, узыходны тренд, дорага на абодвух, таксама пакуль што нічога не робім. Diamondback Energy, узыходны тренд, дорага на абодвух, таксама пакуль што нічога не робім. Broadcom, узыходны тренд, окей на тыднёвым, каля зоны каштоўнасці, танна на дзённым. Незразумела, гэтая дывергенцыя па MACD, яна скончылася ці не, я б чакаў, што яшчэ можа адбыцца, таму чакаем. Global Markets, узыходны тренд, дорага на абодвух, карэкцыя па MACD скончылася, здесь была добрая магчымасць перазайсці па 267 прыблізна, але ўсе магчымасці выкарыстаць гэта цяжка. MC Kesson, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, крыху дорага на дзённым, таксама пакуль што нічога не бачна. Lilly & Company,
Рост дорага на днём, окей на дзённым. Штосьці тут пазначалі, але нічога не адбылася. Незразумела, што гэта. Эта лінія не адсюль. NVIDIA пытаецца, спрабуе таксама расці апошні час, ужо дорага на абодвух, ідзем далей. Howmet Aerospace, узыходны тренд, дорага на абодвух, таксама проста далей. Kroger Company, сходны тренд, танна на абодвух. Сама выглядае так, што яшчэ некалькі тыдняў на гэтым узроўні яно можа бултыхацца неяк. Philip Morris, узыходны тренд, дорага на днём, крыху дорага на дзённым. Сама пакуль што нічога цікавага. General Electric Aerospace, узыходны тренд, дорага на днём, крыху дорага на дзённым. На дзённым таксама ёсць гэтая дывергенцыя прыгожая, но яна ўжо магла адпрацаваць уже мінулы ці гэты тыдзень. Ужо 5-6 свечак падалі і ўжо у пятніцу нейкі камбэк, так казаць. Таму, магчыма, гэта ўжо скончылася дывергенцыя на дзённым графіке і не стала буйной уніз нейкай карэкцыі. Arista Network, узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, таксама нічога пакуль што. Progressive Corporation, нейкі флэт апошні час, чырвоны колер, нічога не робім, проста далей. Rheinmetall, сыходны тренд, зараз закрыўся ў зоне каштоўнасці над днём, сігнальныя лініі MACD перасекліся і спрабую вяртацца, на дзённым ужо дорага, што была першая добрая справаздача за апошнія некалькі гадоў, калі паглядзець. Таму можа пачынае расці. Пакуль што я рабіць нічога не буду, проста трымаю далей. І Public Service, нейкі флэт, окей на абодвух таймфреймах, была спроба дывергенцыі здесь, можна пазначыць, выглядае окей. Не лепшы кандыдат, але неяк выглядае. Аўтазона, сыходны тренд, некалькі раз спрабаваў здесь гэты ўзровень зламіцца, але не зламіўся, выглядае як дывергенцыя, зараз выглядае як сігнальная лінія MACD таксама перасекліся. Можна таксама пазначыць. Northrop Grumman Corporation, сыходны тренд, зараз ужо дорага на абодвух таймфреймах, паттерна пакуль што не бачна, быў крыху раней, можна было, але ўжо спазніліся. Мюнхенская страхоўка, узыходны тренд, дорага на абодвух, сам пакуль што нічога. Іон, пачынаецца сыходны тренд, танна, чырвоны колер, дрэнная справаздача, проста далей. Heidelberg Materials, таксама сыходны тренд, танна, чырвоны колер, пакуль што далей. Нямецкі Telecom, сыходны тренд, але апошнія свечкі закрыліся вышэй. Супярэчная справаздача, але навогуле окей і ўжо дорага на абодвух таймфреймах. Energy, сыходны тренд, танна на днём, окей на дзённым. Не бачна паттерна, але гэты ўзровень выглядае як штосьці добрае, што яго не здаецца перабіць. І нельга казаць, што гэта прыгожая дывергенцыя, калі разглядаць усё гэта, але навогуле выглядае неяк окей. Не вельмі тэхнічна прыгожа, але лагічна неяк лагічна. Добры падыход. Oracle, таксама сыходны тренд, але танна на днём, крыху дорага на дзённым. Здесь была гэтая дывергенцыя пасля гэтай свечкі па 146. Можна было купляць, можна, магчыма, искаць на наступным тыдні таксама па 144 прыблізна. Perdose Education, сыходны тренд, танна, чырвоны колер, нічога не робім.
Нямецкая біржа, узыходны тренд дорага на абодвух таймфреймах, таксама пакуль што нічога не зробіш. І апошняе на сягоння гэта Gilead Scientist. Закончылася гэтая карэкцыя па MACD, і рост на гэтым тыдні ўжо крыху дорага на абодвух, таксама пакуль што ўжо нічога не зробім. На гэтым я скончыў свой агляд. Усім жадаю добрага здароўя, надвор'я і да наступных сустрэч. Пока.